Апавяданне 5. Не пакідай сваёй гітары. Горад Керчь 1975 года здзівіў колькасцю інвалідаў вайны. На вуліцах ля кірмашыка, на мосце праз ручаёк. Паўсюль іх было столькі, быццам з'ехаліся яны сюды з усяго свету на кірмаш. Бязногія, бязрукія, аднавокія спявалі пад акардэон, гралі на гармоніках, трымалі ў руках шапкі верх долу. Некалі яны вольна хадзілі па ўсіх гарадах Саюза, ездзілі па дварах на самаробных дашчатых калясках, прасілі міласціну, бязногія салдаты, гаротныя ўдовы з мурзатымі дзецьмі. Ім не адмаўлялі. Давалі хто што, бульбу, яйкі, вопратку, прыветна выслухвалі чужое гора. Потым штосьці здарылася. Кудысьці зніклі інваліды. Народ не ведаў пра таемны загад ачысціць гарады ад нягледных жыхароў. А каб і ведаў. Наўрад ці паспрабаваў бы дапытацца, дзе падзеліся героі вайны, чаму іх не відаць на родных вуліцах, якія яны вызвалялі ад захопнікаў. Дзяржава мусіла рабіць прыгожы твар. Грамадзяне абавязаны верыць у шчаслівае жыццё. Няшчасных пераможцаў схавалі ад вачэй. А яны, вось яны, не сталі раптам здаровымі, у іх не павырасталі новыя рукі, ногі. Гэта сумная відзёшка жыццёва балюча адгукнулася ў сэрцах студэнтаў, што прыехалі працоўным дэсантам сюды, у Крым, адпачыць, падрадзіўшыся ў Саўгасе, даглядаць гектары таматаў. Але не затрымалася ў галаве. Здаровыя арганізмы патрабавалі радасных эмоцый, станоўчых думак, не хацелася разважаць пра гора, пра штосьці незразумелае, складанае. Прасцей было згадзіцца, сапраўды, мы самыя шчаслівыя істоты ў свеце. Вось там, на моры, і адчула Руніта штосьці падобнае на першае каханне. Ні ў школе, ні на першых курсах яе захапленні процілеглым полам не насілі дакладнай адраснасці. Руніта думала пра хлопцаў, роўна як бы думала пра вобразы Анегіна ці Пячорана, штосьці далёкае і незразумелае, хоць і ўзнікалі зрэдчас на апошніх старонках яе канспектаў стыхійныя, паўаўтаматычныя грэмзулі накшталт модных сярод дзяўчат. Коця, зая, які ж ён мілы, і іншая лухта з сардэчкамі, кветкамі, за якую хутка рабілася невыносна, да чырвані на твары, сорамна перад самой сабой. Запісы гэтыя мелі вельмі аддаленую і ўмоўную сувязь з адрасатам. Бо калі раптам герой опусу сустракаўся нос да носу на калідоры, ці яшчэ горш хацеў загаварыць, пазнаёміцца, Руніта рабіла непрыступны камсамольскі твар, адмоўчвалася і збегала прэч, бо не мела ніякага вопыту сяброўства з хлопцамі. Не змагла скарыстаць нават момант сапраўднага класічнага выратавання на водах. У басейне да яе ўзяўся заляцацца адзін з выпускнікоў. Дзікім чынам хапаў за рукі, ногі, лез абдымацца, груба лапаў, навальваўся ўсёй тушай, не даваў вынырнуць, жартам тапіў, а Руніта пачала захлёбвацца насамрэч. Тут, як у меладраме, падплыў да іх той, каму адрасавалася тая апошняя старонка канспекта з сардэчкамі і кветкамі. Выхопіў Руніту, дапамог даплыць да парэнчаў. Як ты? Нармальна? Давай дапамагу выбрацца з вады. Руніта нават не здагадалася падзякаваць за выратаванне. З каханнем у Руніты былі своеасаблівыя стасункі. Начытаўшыся кніг, нездольная звіць мары з жыццём, яна лічыла так: не перашкаджаў бы сам аб'ект кахання любіць яго.
Я цябе люблю. Я не цябе люблю, і не я цябе люблю. Некалі вывела на лістку клятчастага вучнёўскага сшытка бязглуздзіцу яе дзіцячая рука, а потым у фразе Руніта ўбачыла узорны плакат сваіх пачуццяў. Улюблялася быццам не ў самога чалавека, а ў нейкі магчымы яго вышэйшы вобраз. І сам чалавек не меў дачынення да кахання. У той жа момант яна разважала: калі не залежыць каханне ад твайго розуму, ад тваёй волі, то не сама яна і кахае, а яе магчымы вышэйшы вобраз. Дык і справы да кахання ні ёй, ні таму аб'екту няма. Перадусім бачыла любога незнаёмца нібы ў стане немаўляці, чыстым, бяскрыўдным, безабаронным, з часам дадаючы яго партрэты рысы жыццёвага гатунку. Аднак, як бы ні падавалася незалежным ад розуму каханне, Руніту ніколі не зацікавіў бы хлопец агрэсіўны, неўтаймаваны ці здольны праявіць уладу над яе воляй фізічна. Духоўна ніхто пасягнуць на яе волю проста не здолеў бы. Тут Руніта, нягледзячы на самнамбулістычную амёбнасць, саматужны дыягназ, адчувала сябе непераможнай. Не разумела яна і сентыментальных разваг пра першае каханне. Немагчыма ўявіць, якое з іх першае. Любіла ўсіх і заўсёды, як пачала памятаць сябе. У 3 гады госць, сусед, мінак. У 1 класе хлопчык партфель паднёс дадому, ці не ён стаў першым каханнем. У 5 класе новага вучня падсадзілі за парту, зноў арганізавалася каханне, жартоўныя вершы прысвячалі адно аднаму, давала спісваць, падказвала ўрокі. Тым больш у старэйшых класах Руніце шмат хто падабаўся, а разам, як дадатак, як працяг самога кахання, і дзяўчынкі-саперніцы рабіліся роднымі і дарагімі не менш за сам аб'ект кахання. Скерчы ледзь не кожны дзень у гарнастаеўку, дзе па 3 гуртжытлоўках размясцілі некалькі студэнцкіх груп, на летні тэрмін прыязджаў Мік. Ён адразу пасябраваў з прыезджамі і ніколькі не быў падобным на мясцовых жлабаватых кавалераў з непамернай брутальнасцю, не ўдзельнічаў у бойках, не чапляўся нахабна да дзяўчат, не зрываў з іх жартам пад вадой купальнікі. Затое адзін з усіх умеў граць на гітары і спяваў свае песні. Невысокі, дабрадушны, ветлівы, светлавалосы, з адкрытым тварам і цёплай усмешкай. З дзяўчат ён выдзяляў Руніту, хоць і быў з усімі роўна ветлівым і прыязным, аднак справы меў і вадзіў гаворкі толькі з ёй. Руніта таксама крыху грала на гітары, яшчэ толькі вучылася, між імі завязаліся цесныя стасункі. Мік забегаў у іх пакойчык, пытаўся пра Руніту, паказваў ёй новыя акорды, барабаніў дзесьці пачуты новы рытм, дыктаваў словы і функцыі да новых песень. Паступова падцягваліся іншыя хлопцы, дзяўчаты ўздыхалі: як мы табе зайздросцім, калі ўмееш граць на гітары. Збіраюцца вакол слухачы, хлопцы звяртаюць увагу. У параўнанні з Мікам свае здольнасці Руніта ацэньвала ў 10-й ступені знізу, а ён нічым не выдаваў перавагі, трымаўся як роўны, нават штосьці пытаў у яе з тэорыі музыкі альбо гармоніі, бо ніякай музычнай адукацыі не меў. Ён ёй і Міку прыпісалі Міка ў кавалеры. Не было між імі рамантыкі, але Руніце падабалася, што так думалі іншыя студэнты.
Здаецца, больш хацелася, каб думалі, чым самой рамантыкі. Яна смутна ўяўляла, што гэта такое ў рэальным вымярэнні. Дастаткова было ўсмешкі Міка, рукі яго, калі незнарок абдымаў, каб паправіць яе далонь на грыфе, выставіць пальцы ў акорд. Аднойчы ў пакойчык, дзе сядзелі над гітарай Мік з Рунітай, адчыніліся дзверы. На парозе стаяла незнаёмка. З групы, што нядаўна прыехала на другую змену. Дзяўчынка з тых, у постаці і твары якіх няма ні кроплі класічнай прыгажосці. Іх рысы скампанаваныя так нечакана, так прыцягальна для вачэй, што немагчыма адарваць позірку. Зараз іх называюць сэксапільнымі. Тады падобных слоў не ведалі. Незнаёмка падалася вельмі падобнай на Ліску. Ліска трымала шырока растапыраныя пальчыкі абедзвюх рук перад сваім мілавідным лялечным тварыкам, сушыла лак на пазногцях. Яе вочы упіліся ў Міка. Руніты для знаёмкі не існавала. Лішчыны пальцы пачалі перабіраць паветра, нібы котка вастрыла кіпцікі. «Лапа, я третий день тебя выискиваю. Думаю, кто же это такой? Откуда возникает и куда пропадает? Бесследно. А ты вот где сидишь». Яе голос асобна і ціха праспеваў кожны гук і склад цягуча, салодка, зазыўна. «Вот я и нашла тебя». Тонкая жаночая інтуіцыя падказала ёй пагуляць з прыманкамі. Ліска зрабілася строгай, холоднай, сціплай інтэлектуалкай. Опустила руки, вочы притушила. «Прости, пожалуйста, я не испугала тебя своей привычкой разыгрывать незнакомцев?» Потым по-дзіцячы надзьмуўшы пульхныя вусенкі, округлила наивные вочки, залыпала нафарбованными веями, капризно затягнула. «Ну никак без тебя, киса! Помоги, пожалуйста! Чемодан захлопнулся, ты же видишь, какая я беспомощная!» Яе вострыя чырвоныя кіпцікі зноў драпалі паветра. Руніта адразу улавіла, як у нейкі з момантаў успыхнулі вочы Міка, з якім зачараваным тварам памкнуўся ён за Ліскай. Яго гітара так і засталася ляжаць на шырокім падаконніку. Яны больш не ўбачыліся, бо праз 2 дні ранішнім цягніком іх група пакідала крымскае ўзбярэжжа. Было востра балюча, вельмі хацелася плакаць. Руніта шырока раскрывала вочы, каб не даць выкаціцца слязам. Так цягнула схавацца ў глухі куточак і плакаць, да выратавальнай асалоды, ды стаяў доўгі летні дзень. Ніколі раней ёй не прыходзіла ў галаву, што сонца свеціць толькі для шчаслівых. Для адзінокіх і няшчасных, якой абсалютна і дакладна яна адчувала сябе ў той момант, сонца толькі робіць больш яўнай нябесную чарнату. У спякотным душным вагоне з гоманам мітуслівых пасажыраў руна мусіла абарваць тонкую, туга нацянутую струну душы, каб потым яшчэ доўга-доўга, а потым рэдка-рэдка, нібы вострым звонкім флажалетам вяртаць да жыцця той светлы, чысты ўспамін.